прывітанне, з вами Аксана Вечар. А гэта значыць, у эфіры Беларусь-3 нацыянальны хіт-парад. Віншую ўсіх каталіцкіх і праваслаўных вернікаў з Вялікаднем. Сёння мы паспрабуем прасачыць, як у народных песнях спалучаліся спрадвеку язычніцкія і хрысціянскія вераванні. Але спярша адправім адпачываць артыстаў, за якіх вы недастаткова галасавалі на гэтым тыдні. І першым пакідае нашу музычную абойму спявак Радамір з кампазіцыяй «Была ў мужа». Хвастливая жёлка, хвастливая. Ты не умела уж что припираться. Продай, милый, коня и коровку, купи, милый, чуга и шнуровку. Продал, милый, коня и коровку, купил жёлтый чуга и шнуровку. Ни друг, ни лучины, як не стало. Заброк мужик, хвастливую жонку, поехал по лучину. Як под гору ты сам присядає, а як з гори ще й поганяє, Вясной выганялі жывёлу ў поле. Па хрысціянскай традыцыі гэта рабілі з абразом і свечкай, а па язычніцкай чыталі замовы. З цягам часу замовы спалучыліся з малітвамі. Значыць, вераванні пачалі суіснаваць. На жаль, песня «Вясна, вясна, вясняначка» не змагла суіснаваць з іншымі трэкамі ў нашым хіт-парадзе. І Мілане Заікінай мы таксама кажам да пабачэння. Дедочка твоя Мар'яночка у садочку шиє сорочку своєму синочку Васильочку. Весна, весна, весняночка, дедочка твоя Мар'яночка на долине шиє пярину своей донечцы Катерине. Суіснаванне хрысціянства з верай у звышнатуральных міфічных істот добра апісаў Ян Баршэўскі ў кнізе «Шляхціц Завальня». А ад чараў чарнакніжніка ці цмока можа выратаваць малітва, крыж або як тройчы праспявае певень. На жаль, Ірыне Рамановскай нічога не дапамагло, і яна таксама пакідае наш вакальны марафон. Панядзелак да дзяўчыны сватаецца Ваня. Не пайду я за яго, бо штаны парваныя, а ў аўторак ды сярэду ходзяць басцяпаны. Не пайду я за Магду, бо пусты карманы. Думай, да думай, думай, да думай. Ой, думала я, перадумала я, одр голову бярэ, што далёка ён жыве. У чацвер Мікалай заехаў у сваты. Не пайду я за яго, бо ён глухаваты. А ў пятніцу сваталі, ох, купцы багатыя. Толькі та дзяўчына зноў знайшла прычыну. Думай, да думай, думай, да думай. Ой, думала я, перадумала я, одр голову бярэ, што далёка ён жыве. У
Усім вядома пра лекавую сілу многіх абразоў, а ў Міёрах этнаграфісты знайшлі прылады, якімі карысталіся знахары. Гэта крывулі, якімі выганялі спуд і сурокі. У галіны дрэва, якія зрасліся ў трохкутнік, пралівалася вада, і ёй трэба было абмыцца або выпіць. Навошта ў гародзе буркун і як яго скарыстаць, на жаль, мы не даведаемся, бо Аляксандр Заўгародні і Мішэль, якія пра яго спявалі, таксама пакідаюць наш хіт-парад. Гародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. А ў гародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Ой, кумушка моя, прынясу я грэчкі. Не ідзі, не нясі, будуць супярэчкі. Ой, кумушка моя, прынясу смятаны. Не ідзі, не нясі, мілы мой каханы. А ў гародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. А ў гародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Ой, кумушка моя, прынясу я сала. Прыйдзі, прынясі, я яго так ждала. Ой, кумушка моя, прынясу я грошы. Прыйдзі, прынясі, мілы мой харошы. А ў гародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. А ў гародзе буркун, ён ягад не родзіць, а кунда кумы штовечара ходзіць. Людзі верылі ў магічную сілу вады і кажуць, што ў розных рэгіёнах знахары пралівалі ваду праз розныя адтуліны, будь гэта дзірка ў шэпцы, у клямцы або вушка нажніц. Аднак не дапамагла сіла вады Мікіце Фаміных, які выканаў песню «За рэчкаю, за ракой». Там дзявіца плакала, люлі плакала, ой, люлі плакала, да і люлі плакала. За старога ідучы, люлі ідучы, ой, люлі ідучы, да і люлі ідучы. На старога глядячы, люлі глядючы, ой, люлі глядючы, люлі глядючы. Ад спуду і розных хвароб нашыя продкі лячылі з дапамогай вады, вугляў і нават яек. Гэтыя рэчы сустракаюцца і ў народнай песні, бо яна адлюстроўвала тое, што бачыў чалавек і чаму ён надаваў магічную сілу. Пераканаю гэтым 5 выканаўцаў, якія жадаюць патрапіць у топ-10 нашага музычнага спаборніцтва. І першым хоча вярнуцца ў наш хіт-парад з новым трэкам Дзмітрый Качароўскі. Слухаем у яго выкананні кампазіцыю «А ў пана Олега». А у пана Олега умная жена, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Загубила она до 3 города, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Умную жену, Бог ему дал. Умную жену, Бог ему
Вялікдзень фарбавалі яйкі і ішлі да суседзяў пачаставаць, бо чырвоныя яйкі сімвалізавалі кроў Хрыста. А раней яйкамі лекавалі ад спуду. Трэба было 3 разы абкаціць яйкам вакол паясніцы, вакол галавы, а пасля над галавой разбіць яйка крыж-накрыж, але каб яно не выцекла. Даведаўшыся ўсё гэта, але не чыжык з песняй у нашага суседа, можна нічога не баяцца. У нашага суседа вяліка сямейка. Ой, люлі-люлі, вяліка сямейка. Ой, люлі-люлі, вяліка сямейка. Вяліка сямейка села вечараці, стала размаўляць. Ой, люлі-люлі, стала размаўляць. Ой, люлі-люлі, стала размаўляць. Што наш сабра бацька, вапалечка едзе, жыта засяваць. Ой, люлі-люлі, жыта засяваць. Ой, люлі-люлі, жыта засяваць. Коміна жаніце, дай Бога прасіце. Коміна жаніце, дай Бога прасіце. Ой, люлі-люлі, дай Бога прасіце. Ой, люлі-люлі, дай Бога прасіце. Ради Божа жыта на новае лета, жыта і пшаніцу, всяку пашаніцу. Ой, люлі-люлі, всяку пашаніцу. Ой, люлі-люлі, і всяку пашаніцу. А наш завтра батька вапалечка едзе, жыта засяваць. Ой, люлі-люлі, жыта засяваць. Ой, люлі-люлі, жыта засяваць. У народзе казалі, як памірае знахар, то стаіць непагадзь або коціцца туман. Зусім як у песні Мікіты Бялько. Галасуйце, сябры, ён зможа вярнуцца ў наш хіт-парад. Покатился туман по долине, туман по лугам. А под тим тумане, а под тим же темным синья голубля тає. Ён лятає, а ён не буркує, голубку шукає. Ой, ті не видели, ой, ті не слышали голубки моей. Ой, ті не видели, ой, ті не слышали голубки моей. Я на синие крылы распустила, села над водой. Я наумывала свое белое лицо криничной водою. Я вытирала свое белое лицо шелковым платком.
расти, расти, расти высокоса, аж до пояса. Как ты молодая, долго не гуляла, скоро замуж пошла. Кажуць, што ёсць вельмі моцныя малітвы, але не меншай сілай валодаюць і замовы. Часам знахарка нашэпча, а чалавеку за сотні кіламетраў становіцца лепш. Што ўжо казаць пра людзей вось там ля гары, як спявае Настасья Хлястова. Пажадаем і ёй поспехаў. Ось там ля гары мой миленький едзе, под горою сам молодый у дудочку грае, под горою сам молодый у дудочку грае, под горою сам молодый у дудочку грае. Няхай мою девочку ніхто не займае, няхай мою девочку ніхто не займае. Ось там ля гары, гей-гей, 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 ось там ля гары. Ось там ля гары жито зажинаю, мой миленький едзе, я яго чакаю, мой миленький едзе, я яго чакаю. Жито жалады вязала, у снапошки ставила, тебе Янка покахала, тебе и прославила, тебе Янка покахала, тебе и прославила. Ось там ля гары, гей-гей, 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 ось там ля гары жито все пожали, ось там у садочку веселье згуляли. Ось там ля гары, гей-гей, ось там ля гары, гей-гей, ось там ля гары, гей-гей, ось там ля гары, гей-гей. Часам знахарцы дастаткова пашаптаць на ваду замову або малітву, каб вылечыць чалавека. А бывае даводзіцца выкарыстоўваць зёлкі ды грыбы. У тэму зараз будзе песня арт-гурта «Багач» «Па грыбы пайшла». Я по грибы пошла, заблудилася, сустрелася і з сусідом загулялася. А ўжо пеўні пяюць, а я домой не йду, і другія ўжо пяюць, да я не думаю. Ой, гойды пагулі, ой, гойды пагулі, ой, гойды пагулі, я не думаю. Ой, гойды пагулі, ой, гойды пагулі, ой, гойды пагулі, я не думаю. Як зарок зійшла, я домой пішла, сонце взійшло, я у двор прийшла. Я у хату прийшла, полах відчиняється, милий прочинається, на мяне ён лається. Ой, гойды пагулі, ой, гойды пагулі, ой, гойды пагулі, на мяне ён лається. Ой, гойды пагулі, ой, гойды пагулі, ой, гойды пагулі, на мяне ён лається. Где ты, шельма, ходила, где ты волочилася, всю ночь волочилася, по пояс промочилася. Миленький мой, за тобой спала, белыми ручками тебя обдымала. А ты чего, одурачился? От меня молодой, а двора
і сёння спалучаецца з забабонамі і прымхамі. Чалавек ходзіць у царкву, але пераходзіць дарогу, калі бачыць чорнага ката. У яго на сцяне вісяць абразы побач з фотаздымкамі родных. Вось такі беларускі сінтаізм. А нам самы час звярнуцца не да продкаў, а да сучасных выканаўцаў, якім яны ў спадчыну пакінулі народныя песні. Што за кампазіцыі трапілі ў дзесятку лідараў, зараз дазнаемся. І адкрые нашу турнірную табліцу, як і тыдзень таму. Юлія Шыкунец з трэкам «Вясна на калочку». Вясна ды вясна на калочку, не напрала на сорочку. Вясна ды вясна на припечку, вясна ды вясна на припечку, не набрала на сукеначку, не набрала на сукеначку. Вясна ды вясна ты на печы, вясна ды вясна ты на печы, не набрала я на плечи, не набрала я на плечи. Вясна ды вясна на вулицу, вясна ды вясна на вулицу, не набрала на спадніцу, не набрала на спадніцу. Вясна ды вясна сонца грае, вясна ды вясна сонца грае, расці часу не хапае, расці часу не хапае. У народзе лічылася, што звышнатуральнымі сіламі валодаюць людзі, якія страцілі зрок або пакутаюць праз якое іншае калецтва. Падобныя міфы можна прачытаць і ў старым запавеце. Перакананая, што знаёмыя з гэтымі тэкстамі і ўдзельнікі творчага праекта «Неба». Яны сёння 9-е з песняй «Ой, выйду я». Ой, выйду я за ворота, ой, выйду я за ворота, там шумить гудзе болота. Ой, выйду я за другие, ой, выйду я за другие, там трава
разгулялася навальніца, то хрысціянін кажа, што Бог сярдуе за грахі або святыя угоднікі. А ў язычніцтве верылі, што гэта пярун сыпле маланкі ды выварочвае дрэвы, але з той жа прычыны. Што думае наконт гэтага Сергей Славянскі, пачуем у кампазіцыі «На вуліцы грымата». Яна сёння на 8-м радку. На вуліцы грымата, на вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата. На вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата. На вуліцы грымата. Жонка мужа продала, жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала. Жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала. Жонка мужа продала. Копеечки взяла, 3 копеечки взяла. Взяла, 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 взяла. 3 копеечки взяла. Взяла, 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 взяла. 3 копеечки взяла. Ды купила 3 коня, ды купила 3 коня. 3 коня, 3 коня, 3 коня, коня, коня. Ды купила 3 коня. 3 коня, 3 коня, 3 коня, коня, коня. Ды купила 3 коня. Грымата, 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 мата, мата. На вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата. На вуліцы грымата. Сёння шаптух і знахарак становіцца ўсё меней, але цікава, што яны ходзяць на набажэнствы ў царкву, ведаюць малітвы, а мясцовыя святары бласлаўляюць іх на здзяйсненне. Як кажуць, нічога не бывае на пустым месцы ці ў чыстым полі, як спявае Катя Кейсі. Яна на 7-й пазіцыі. В чистом поле буйный ветер подавает, буйный ветер подавает, широкую дороженьку заметает, дороженьку заметает. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробной души, а укоротить мне дорожку темная ножка. В чистом поле темная ножка, молоденька, дробный дождик подошла до родной мамки подворотца, родной мамки подворотца. Ошини мне, родна маменька в оконца, маменька в оконца. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ножка. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ножка. Бываюць у шаптух і праваднікі. Гэта людзі, якія за невялікую плату могуць адвесці і паказаць хату, у якой дапамагае людзям знахарка. Цераз вёску нас зараз правядзе Алёна Тоўсцік, а аплатай стануць вашыя галасы, сябры. Пакуль жа Алёна на 6-й прыступцы. Через вёску вечерок
Ехал милый своячок, ехал милый своячок, через веску вечерок. Ехал милый своячок, ехал милый своячок, через веску вечерок. Ехал милый своячок, через веску вечерок. Ехал милый своячок, задернул на огонек, пошла чарка у кружок, пошла чарка у кружок. Задернул на огонек, пошла чарка у кружок, пошла чарка у кружок. Пошла чарка у кружок. Муженек мой смог, ты смог. Завалился на бочок, ты захроп, як парсючок, ты захроп, як парсючок. Завалился на бочок, ты захроп, як парсючок, ты захроп, як парсючок. Муженечка на полок, своячочка под бочок. Ведай, милый муженек, коли в хаті своячок, коли в хаті своячок. Ведай, милый муженек, коли в хаті своячок, коли в хаті своячок. Жаницаю цок-цок-цок, отъезжая своячок. Лячок у вазок, пылый милый своячок, заезжай еще разок. Лячок у вазок, пылый милый своячок, заезжай еще разок. У адрозненне ад малітвы, якія прапануюць вучыць, замовы раней не дазвалялі запісваць або перадаваць незнаёмым людзям. Доўга абіралі, каму перадаць, а сёння і носьбітаў засталося мала, і перадаваць асабліва няма каму, бо не ўсе цікавяцца народнай магіяй. Вось і Святлана Шыманская, у который раз заклікае: «Ой, не рубайце ў полі таполі», але не ўсе яе чуюць. Вось і месца толькі 5-е. Вой, не рубайте у полі тополі, вой, не отдавайте мяне по неволі. Узяли, зрубали у полі тополі, отдали мяне далей по неволі. Бедная девица, бедная я, ворка несчастная, долечка моя. Мой милый дед, мой милый дед, мой милый дед. Вой, не рубайте зеленые ветки, вой, не отдавайте мяне малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне малолетку. Вой, не рубайте зеленого дуба, вой, не отдавайте мяне за нелюба. Узяли, зрубали зеленого дуба, отдали замуж мяне за нелюба. Бедная девица, бедная я, ворка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, ворка несчастная, долечка моя. Сяду я на лодочку, дару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Сам я реченьки кликну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, ворка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, ворка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, ворка несчастная, долечка моя. Моцных падзенняў сёння ў нашым хіт-парадзе не было. А вось узлётам тыдня можна назваць 4-е месца Арыны Войт.
Плюс 4 пазіцыі і яе варта павіншаваць з добрым вынікам. Слухаем трэк «Зялёная роща» у выкананні Арыны. Зеленая роща рано зашумела, а я молодая замуж захотела. Зеленая роща выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Зеленая роща выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Танцевали лысого, порвали ботинки, застались на ногах чулки да резинки, а музыки играют, а чулки спадают, а подошвы с ботинок собаки тягают. А музыки играют, а чулки спадают, а подошвы с ботинок собаки тягают. А чему ты грязный? А тому, что грязный. А чему ты бедный? А тому, что бедный. А чему ж ты лысый, с лысой головою? А тому, что девки облили водою. А чему ж ты лысый, с лысой головою? А тому, что девки облили водою. А чому же хлопцы вылупили в очи, бо танцуют лысого з раницы до ночи. Лысого танцують, нічого не чують, нічого не бачуть, лысого так скачуть. Лысого танцують, нічого не чують, нічого не бачуть, лысого так скачуть. Часта шаптухі пачынаюць чытаць малітву «Ойча наш», а паступова пераходзяць на замову лячэбну, на вадзе, на хлебе, на цукру. І гэта звычайная з'ява. Не дзіўна было б, калі і радкі з народнай песні «Ой на горцы» можна было пачуць, бо слова мае магічную сілу ў любым выглядзе. Гэта магія дапамагла Настасьі Рачыцкай і Александру Платінаму вярнуцца на п'едэстал і заняць 3-е месца. Ой, на горці, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горці, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-ай-яй. Ой, на горці, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-ай-яй. А ні гречки, ні полови, ріда, ріду, рай, рай. Ані гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорні борови, ой-яй-яй. Ані гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорні борови, ой-яй-яй. Ридурай, ридурай, риду, риду, ридурай. Ридурай, риду, ридурай, риду, ридурай, рай. Як я їхав, то ти спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свиснув, то ти встала, ой-яй-яй. Ой, там Саша вали пасе, Катерина воду нясе, ой-яй-яй. Саша темний, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй. Саша темний, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. У
старажытнасці казалі, што мужчыны больш моцныя знахары за жанчын. Можа, якімі здольнасцямі валодае і Владзімір Аўчук, які сёння на другім радку. Яму прынесла поспех кампазіцыя «Пад'язджаем мы да сяла». Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село, весело жило, как наше село, весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагол добрым был. Как наш каравол добрым был, как наш молодый весел был, как наш молодый весел стал, Бог до себе девоньку взял. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. Гэткім чынам вераванні людзей на мяжы хрысціянства і язычніцтва суіснуюць і ў наш час. А ў нацыянальным хіт-парадзе побач ужываюцца самыя розныя артысты. Давайце ўзгадаем, якім чынам яны размясціліся з 10-го месца па другое на гэтым тыдні. Весна ды весна, 10. Юлія Шыкунец. не напрала на сорочку. Мила, милага, Творчы праект «Неба» на 9-й пазіцыі. мила, милага, пытае, мила, милага, пытае, где ж ты, милый, волочился? На вулицы грымота, на вулицы грымота. 8. Сергей Славянскі. Грымота, мата, мата, на вулицы грымота. Грымота, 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 мата, мата, на вулицы грымота. Чистым На 7-й прыступцы Кейсі. темная ножка, молоденька, дробный дождик через веску вечерок. Альона Тоўстік. 6-я. Ехал милый своячок через веску вечерок, ехал милый своячок, ехал милый своячок через веску вечерок, ехал милый своячок. Вой, не рубайте упор, На 5-й пазіцыі Святлана Шыманская. давайте мяне по неволе, узяли, зрубали у полі тополі, отдали мяне далей по неволе. Зеленая гроша, рано Арына Войт на 4-м радку. молодая, замуж захотела. Зеленая гроша выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Ой, на горці, на пясочку, ріда, ріда. 3.
Настасья Рачицкая и Александр Платин. Песочку риду рай, там посеялся шапоречку, ой-ай-ай. Ой, на горці на песочку риду рай, там посеялся шапоречку, ой-ай-ай. Подъезжаем мы до села, заиграй дудочка, весело, Владимир Алчук на другим месте. весело, как наше село, весело жило, как наше село, весело жило, как наш каравай смачний бив, как наш каравай смачний бив, как наш карагол добрым бив. Не будем доўга трымаць інтрыгу і агучым, хто сёння перамог у нашым хіт-парадзе. За тыдзень адбылася ракіроўка паміж другім і першым радком. І вось сярэбраны медаль на залаты сёння змяняе Алена Шэўчык. Віншуем яе з заслужанай перамогай і слухаем трэк «Ой, дзеўкі». Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не знаете вы, что которой будет. Ой, рано, рано, что которой будет. Что которой будет, весной замуж пойдет. Ой, рано, рано, весной замуж пойдет. Весной замуж пойдет, дай гулять не будет. Ой, рано, рано, дай гулять не будет. Ой, рано, дай гулять не будет, край ворот поставить. Ой, рано, рано, край ворот поставить. Край ворот поставить, на девок поглядеть. Ой, рано, рано, на девок поглядеть. На девок, на девок, на девок. На девок поглядеть, дай у хату пойдет. Ой, рано, рано, дай у хату пойдет. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала «Беларусь-3». Сябры, нягледзячы на розныя погляды, хочацца яшчэ раз павіншаваць усіх праваслаўных і каталіцкіх вернікаў са светлым святам Вялікадня. Да новых сустрэч!